Выездное пасяджэнне ў Ганцавічах пачалося з урачыстасці. Кіраўнік Савета Рэспублікі Михаил Мяснікович уручыў першаму намесніку старшыні брэсцкага аблвыканкама Мікалаю Токару вышэйшую ўзнагароду парламенту, ганаровую грамату і нагрудны знак за вялікі ўклад у фарміраванне і развіццё эканамічнай палітыкі і аграпрамысловага комплексу краіны. Асноўным жа пытаннем парадку дня стаў праект стратэгіі развіцця Ганцавіцкага раёна да 2025 года. Пры гэтым, як падкрэсліў Михаил Мяснікович, падыход тут павінен быць нестандартным. Меньше 10 тысяч экономически активного населения всего лишь в районе. Из 27 тысяч населения. Из 170 тысяч гектар территории района только 20 тысяч гектар – это пашня. Областные власти должны несколько скорректировать традиционные условия хозяйствования применительно к тому, чтобы развивалась экономика Ганцавічского района как объективно находящаяся в сложных условиях. Але раён усё ж мае пэўны патэнцыял для паспяховага развіцця. Адзін з найбольш перспектыўных напрамкаў – лясная гаспадарка. У Ганцавіцкім раёне лясы займаюць больш за 100 тысяч гектараў. Хвоі і бярозы – добрая сыравіна для мэблевай і фанернай вытворчасці. А дрэвы цвёрдых парод падыходзяць для вырабу паркетнай дошкі. Наличие больших объемов лесных, водных ресурсов, полезных ископаемых, заказников республиканского значения могут обеспечить развитие района еще по нескольким направлениям. Это создание деревообрабатывающих производств, производство переработки местного сырья, развитие экологического туризма и других. Пэўную стаўку плануецца зрабіць таксама на развіццё мясной жывёлагадоўлі. У раёне пройдзе рэарганізацыя шэрагу гаспадарак. Будуць пабудаваны 4 малочнатаварныя фермы на 750 галоў кожная, а таксама телятнікі, профилактории и сенажно-силосныя траншеи. Реализация всех запланированных мероприятий до 2025 года обеспечит поголовье дойного стада не менее 9 тысяч голов в целом по району, производство мяса 4100 тонн, производство молока до 58 тысяч тонн, с ежедневной реализацией до 170 тонн. Обеспечение продуктивности дойного стада не менее 6 тысяч. Таксама ў праекце стратэгіі развіцця Ганцавіцкага раёна шмат увагі звяртаецца на стварэнне новых працоўных месцаў за кошт развіцця мікра- і малога бізнесу, пошук інвестараў для будаўніцтва прамысловых прадпрыемстваў, падтрымку фермерскіх гаспадарак і павышэнне ўзроўню і якасці жыцця насельніцтва. Алена Ракуця, Ліса Грыгарчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».